Это гістарычная падзея, якая ажыццявілася і дала вялікі стымул для беларускага нацыянальнага адраджэння. Это першае. Другое, тыя краіны, якія змагаліся за незалежнасць, мае на ўвазе все краіны ўсходняй і цэнтральнай Европы, включаючы Польшу, Чэхію, Словакію, Літву, Латвію, Эстонію. Тыя краіны, якія не паставілі на сацыялізм, тыя перамаглі. Возьмем Жемойць, Літву сённяшнюю. Асноўны дамінуючы рух, які стварыў незалежную Літву, гэта быў рух хрысціянскі. І ўзначаліў гэтую краіну чалавек хрысціянскіх поглядаў, святар. Вось гэтыя краіны, якія ішлі да незалежнасці з Богам у сэрцы і на лёзунгах, яны гэту незалежнасць дасягнулі, яны адрадзілі сваю культуру і развівалі яе далей да Другой сусветнай вайны. Там, дзе быў замешаны сацыялізм, там якраз атрымалася дрэнна, в прыватнасці у нас, на Беларусі. Але ў нас склаліся спецыфічныя ўмовы, якія ў значнай ступені не залежалі ад нас.